Ну як? Прыгожа? А зараз будзе водгук на гэты гатэль. Гатэль называецца Баржомі Лікані Health and Spa Center. Каштуе нумар за ноч $156. Сняданак у кошт уключаны. Пачнем з таго, што спадабалася. Насправды, вялікая і прыгожая тэрыторыя. Від з вакна на горы, якія, мне здаецца, прыгажэйшымі ў восень, чым улетку, таму што яны не зялёныя, а рознакаляровыя. Таксама смачная вада ў бювеце. Я хадзіла на масаж быў добры і спадабаўся басейн. Што не спадабалася, але нармальна. Гатэль адчыніўся ў 2014 годзе, зараз яму ўжо 8 гадоў і нумары патрабуюць аднаўлення. Хочацца за гэты кошт чагосьці больш сучаснага і новага. Сняданак быў неблагі, але якімсьці якасным і вельмі разнастайным я яго назваць не магу. Таксама здзівіла, што ў нумары не было бутэлькавай баржомі. Но насапраўды дзіўна, што ў баржомі няма баржомі. Мінусы ці кропкі росту. Ежа ў рэстаране пры гатэлі нясмачная. 2 разы мы замаўлялі ежу ў нумар. У першы раз гэта была піца, хачапуры і 2 дэсерты. Тое, што называецца ў іх чызкейкам, на самай справе з'яўляецца суфле. Піцу і хачапуры прынеслі на зламаных дошках. І гэта здаецца неяк дзіўна, што ў 5-зоркавым гатэлі з такім коштам за нумар нельга замяніць дошкі на цэлыя. На другі раз Серожа заказаў бургер, а я заказала клаб-сэндвіч з ласосем. Бургер быў неядовы. Чэрствая булка, катлета, якую, мабыць, смажылі хвілін 30, і ў яе не засталося ні кроплі соку, а таксама было адчуванне, што яна зроблена з бабра. Клаб-сэндвіч быў палепш, але тлустая вэнджаная рыба, залітая вялікай колькасцю маянеза, гэта трохі не тое, чаго я чакала. Яшчэ на тэрыторыі гатэлі знаходзіцца палац Раманавых. У 2016 годзе было дамоўлена, што за 3 гады палац рэканструююць і ў ім зробяць музей. Прайшло ўжо 6 гадоў. Палац такі знаходзіцца ў закінутым стане. Ён агароджаны жоўтай стужкай і вісяць шыльды, што ён ахоўваецца сабакам. І апошняе непрыемнае ўражанне склалася, калі мы высяляліся з гатэля. Калі 10 хвілін мы чакалі, каб працаўнік гатэля пайшоў у нумар і пераверыў, ці не спёрлі мы халаты і рушнікі, а таксама міні-бар. Для параўнання у гатэлю, які мы спыняліся ў Тлаве, пры высяленні мы проста аддалі ключы і нам пажадалі прыемнай дарогі. Пры тым, што ў нумары быў бар з 10 паўнапамернымі бутэлькамі віна. У 50 кіламетрах ад Баржомі ёсць горад Ахалцихі, сярэднявечная крэпасць Рабат. На фотаздымках яна выглядала шыкоўна. І на самой справе месца вельмі прыгожае, і сюды варта наведацца. Але было адчуванне, што знаходзішся ў дэкарацыях да якога-небудзь фільма. Толькі сцены ды прыгожая тэрыторыя. А хацелася б яшчэ пабачыць зброю і больш прадметаў побыту.
а не толькі пустыя залі.